Заўсёды. Езус Хрыстус, Бог і Чалавек, наш Збавіцель, сёння і заўсёды. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Не ведама, што ксёндз заспяваў, ці адказаў. Ну, таксама. Правільна. Весяліся, Ерузалем, збярыцеся ўсе, хто любіць яго, радуйцеся вы, хто быў засмучаны, цешцеся і чэрпайце з крыніцаў вашага суцяшэння. Колер шатаў. Рэдка такі надзею, можа, хто раз прыходзіць у год, та першы раз сустракае, можа, хто у касцёл ходзіць, а першы раз бачыць такі, ёсць такі розавы цвет. Не таго, што я кінуў, яно пасціралася і так. Вот это колерам могло быть с белым колерам разам и так выстиралось. Ну, нет, это не тому. Потому что два раза ў год перажываем палавіну таго, што нас прыгатаўлівае да якіхсьці падзеяў. Эта неделя называется Летаре, а неделя радости у Адвенте Гаудете. Czyli неделя, которая показывает и задае нам пытанне, каб мы паглядзелі яшчэ раз на наша жыццё. Чым эта радасць у касцеле праяўляецца? Не ў тым, што палавіна поста асталася, але яна праяўляецца ў тым, што нам Бог яшчэ раз дае, каб мы задумаліся, ці мы ў добрым напрамку ідзем, ці мы добра пастанову выконваем, ці мы сапраўды, ці нам удалося што-небудзь учыніць. Бо калі не ўдалося, то яшчэ раз нанова можна папробаваць. А калі нам удалося тое, што мы зрабілі, то можа яшчэ штосьці новае падняць, каб гэта нас у якісьці спосаб фармавала ў сторону Пана Бога. Перапросім за нашыя грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Пане, Ты пасланы аздаравіць скрушаных сэрцам, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Хрысце, Ты сядзіш праваруч Айца, каб заступацца за нас, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Пане, які прыйдзеш судзіць жывых і памерлых, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Молімся. Божа, Ты праз Свайго Сына спрадвечнае Слова яднаеш з сабою род чалавечы. Дай, просім, каб са шчырай адданасцю і жывою вераю люд хрысціянскі ішоў насустрач велікодным святам. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне першай кнігі Самуэля. У тыя дні Пан сказаў Самуэлю: «Напоўні рог свой алеем і ідзі. Я пасылаю цябе да Есея з Бэтлеема, бо знайшоў сабе караля між сынамі ягонымі». Калі яны ўвайшлі, ён убачыў Эліяба і сказаў: «Сапраўды перад Панам гэта памазанік ягоны». І сказаў Пан Самуэлю: «Не зважай ні на аблічча яго, ні на ягоны высокі рост, бо я адкінуў яго. Я не гляджу, як глядзяць людзі, бо чалавек бачыць тое, што навідавоку, а Пан заглядае ў сэрца». Нарэшце Эсей прывёў да Самуэля сваіх семярых сыноў, і сказаў Самуэль Эсею: «Пан нікога з іх не выбраў». І сказаў Самуэль Эсею: «Ці гэта ўсе твае сыны?» Той адказаў: «Застаўся яшчэ малодшы, ён пасвіць авечак». І сказаў Самуэль Эсею: «Пайшлі, каб прывялі яго, бо не сядзем за стол, пакуль не прыйдзе». Тады Эсей паслаў па Давіда, і прывялі яго. Ён быў руды, меў прыгожыя вочы і прывабны выгляд. І сказаў Пан: «Устань і намасці яго, бо гэта ён». Тады Самуэль прынёс рог з алеем і намасціў яго між братоў ягоных. І дух Пана сышоў на Давіда пасля таго дня. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Пан пастыр мой, ні ў чым не буду мець нястачы. Ён дазваляе спачываць мне на зялёных пашах, да водаў спакойных вядзе мяне. Ён душу маю пажыўляе. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Накіроўвае мяне на сцежкі справядлівасці дзеля імя свайго. Калі нават пайду далінай смяротнага ценю, не буду баяцца зла, бо ты са мною. Твой жезл і твой посах мяне суцяшаюць. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Ты стол для мяне накрываеш на вачах маіх ворагаў, намашчаеш галаву маю алеем, келіх мой перапоўнены. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Сапраўды дабрыня і міласэрнасць Твая будуць са мною ва ўсе дні жыцця майго, і пасялюся я ў доме Пана на доўгія дні. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Эфесцаў. Браты, калісьці вы былі цемрай, а цяпер вы святло ў Пану. Паступайце, як дзеці святла, бо плод святла ёсць ва ўсялякай дабрыні, справядлівасці і праўдзе. Імкніцеся да таго, што даспадобы Богу, не бярыце ўдзел у бясплённых справах цемры, а лепш выкрыквайце іх, бо пра тое, што яны робяць патаемна, нават сорамна казаць. А ўсё, што выкрыкваецца праз святло, становіцца яўным, бо ўсё, што становіцца яўным, ёсць святло. Таму сказана: прачніся, які спіш, і ўваскрэсні з мёртвых, і Хрыстус асветліць цябе. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Хвала Табе, Слова Божае. Хвала Табе, Слова Божае. Я святло свету, кажа Пан. Хто пойдзе за мною, будзе мець святло жыцця. Хвала Табе, Слова Божае. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час, праходзячы, Езус убачыў чалавека сляпога ад нараджэння. І вучні спыталіся ў яго, кажучы: «Рабі, хто зграшыў, ён ці бацькі ягоныя, што ён нарадзіўся сляпым?» Езус адказаў: «Ні ён не зграшыў, ні бацькі ягоныя, але сталася гэта дзеля таго, каб праз яго выявіліся справы Божыя. Пакуль дзень, нам трэба рабіць справы таго, што паслаў мяне. Надыходзіць ноч, калі ніхто не можа рабіць. Пакуль я на свеце, я святло свету». Сказаўшы гэта, ён плюнуў на зямлю, зрабіў са сліны гразь. І памазаў граззю вочы сляпому і сказаў яму: «Ідзі, абмыйся ў купалі Сілаам», што перакладаецца «пасланы». Той пайшоў, абмыўся і прыйшоў відушчым. Суседзі і тыя, хто бачыў яго раней жабраком, казалі: «Ці не той гэта, які сядзеў і жабраў?» Адныя казалі: «Гэта ён», а іншыя: «Падобны да яго». Ён сам казаў: «Гэта я». Тады пыталіся ў яго: Як жа адкрыліся твае вочы?» Той адказаў: «Чалавек, якога завуць Езус, зрабіў гразь, памазаў вочы мае і сказаў мне: „Ідзі ў Сілаам і абмыйся“. Я пайшоў, абмыўся і стаў бачыць». І сказалі яму: «Дзе ён?» Ён адказаў: «Не ведаю». Павялі яго таго, што нядаўна быў сляпым, да фарысеяў. А ў той дзень, калі Езус зрабіў гразь і адкрыў яму вочы, быў шабат. А фарысеі зноў пыталіся ў яго, як ён стаў бачыць. Ён жа сказаў ім: «Гразь паклаў мне на вочы, я абмыў і бачу». Тады некаторыя з фарысеяў казалі: «Не ад Бога гэты чалавек, бо не захоўвае шабату». Іншыя казалі: «Як можа грэшны чалавек чыніць такія цуды?» І падзяліліся яны. Зноў жа кажуць сляпому: «А ты што скажаш пра яго, бо ён адкрыў табе вочы?» Той адказаў: «Гэта прарок». Аднак юдэі не паверылі, што ён быў сляпы і стаў бачыць, пакуль не паклікалі бацькоў таго, які стаў відушчым. Яны спыталіся ў іх, кажучы: «Гэта ваш сын, пра якога кажаце, што нарадзіўся сляпым? Як жа ён цяпер бачыць?» Бацькі ягоныя адказалі: «Мы ведаем, што гэта наш сын, і што ён нарадзіўся сляпы. Але якім чынам ён цяпер бачыць, не ведаем. І хто адкрыў яму вочы, не ведаем. Спытайцеся ў яго самога, ён дарослы, сам пра сябе скажа». Тады адказалі бацькі ягоныя таму, што баяліся, так адказалі бацькі ягоныя таму, што баяліся юдэяў, бо юдэі ўжо змовіліся адлучыць ад сінагогі таго, хто вызнае Езуса як Месію. Вось таму бацькі ягоныя і сказалі: «Ён дарослы, спытайцеся ў яго самога». Тады другі раз паклікалі чалавека, які быў сляпы, і сказалі яму: «Аддай хвалу Богу. Мы ведаем, што той чалавек грэшнік». Ён адказаў ім: «Ці грэшнік ён, не ведаю. Адно ведаю, што я быў сляпы, а цяпер бачу». Зноў сказалі яму: «Што зрабіў ён з табою? Як адкрыў твае вочы?» Ён адказаў ім: «Я ўжо казаў вам, а вы не слухалі. Навошта зноў хочаце пачуць? Хіба і вы хочаце стаць ягонымі вучнямі?» Яны зняважылі яго і сказалі: «Ты ягоны вучань, а мы вучні Месія. Мы ведаем, што з Месіем разам размаўляў Бог, а вось той, адкуль мы, не ведаем». І адказаў ім гэты чалавек: «Менавіта гэта і дзіўна, што вы не ведаеце, адкуль ён, а ён адкрыў мне вочы. Мы ведаем, што Бог не слухае грэшнікаў, а таго, хто пабожны і выконвае волю ягоную, таго слухае. Ад веку не было чутна, каб хто адкрыў вочы сляпому ад нараджэння. Калі б ён не быў ад Бога, нічога не мог бы рабіць». Казалі яму ў адказ: «У грахах ты ўвесь нарадзіўся, і ты яшчэ нас вучыш?» І выгналі яго прэч. Езус, пачуў, што выгналі яго прэч, знайшоў яго і сказаў: «Ці верыш ты ў Сына Чалавечага?» Той адказаў: «Хто ён, Пане, каб я паверыў у яго?» Езус сказаў яму: «Ты ўжо бачыў яго, гэта той, хто гаворыць з табою». Ён жа сказаў: «Веру, Пане», і пакланіўся яму. І сказаў Езус: «На суд прыйшоў я ў гэты свет, каб невідуючыя бачылі, а відуючыя сталі сляпымі». Пачулі гэта некаторыя з фарысеяў, якія былі з ім, і пыталіся ў яго: «Няўжо і мы сляпыя?» Езус сказаў ім: «Калі б вы былі сляпыя, не мелі бы граху, але цяпер кажаце: „Бачым“, і застаецца грэх ваш». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Чуваць, што мы набліжаемся да святаў веліканочных, бо чытанне ўсё даўжэйшае і даўжэйшае. Тыдзень таму назад хтосьці ўжо за голову трымаўся. Ксёндз, навошта такое доўгае чытанне? Гэта яшчэ даўжэйшае. Ужо хтосьці падумае, у пятым тыдні да я не прыйду, ужо хватит. Ужо надоело слухаць гэта Божае Слова. Але таму што год, я ўжо на гэта звяртаў увагу, вельмі цікавы год. І, можа, варта было бы, я так ужо задумаў, што, можа, праз 3 гады, бо не дасць, Пан Бог дазволіць, як я дажыву, і вы таксама будзеце жыць, та буду гаварыць пад контам гэтых Евангелій, як у годзе А, як пад контам хросту, бо яны так апісваюць. Прыгатаўлены год А да катэхуменаў, czyli да прыняцця хросту. Але сёння я прыгатаваўся, і ранейшае чытанне было прыгатоўлена ў другом ключы, таму я буду гаварыць па формуле той, што мне будзе пасаваць і пасавала, і будзе пасаваць да, што было тыдзень таму назад. Памятаем, самаранка была, оставила кувшин, яшчэ ляжыць, не прыходзіла забіраць, не ведаю. Чый кувшин, прызнавайцеся. Так, але сёння падобная сітуацыя, дакладна такая же сітуацыя сёння настала у чытанні, мы чытаем. Чаму? Бо ёсць таксама чалавек, які сляпы, напісана, і сляпы ён быў ад нараджэння. Сляпы. Маем яшчэ сляпога аднаго. Будзем чытаць у Евангеліі паводле Матвея Бартымеуш. Там будзе напісана, што стаў ён сляпы. Чылі ён не быў, чылі ён раней бачыў і знае, як свет выглядзеў, але ён аслёп. Як памятаем, ён тады сядзеў у брамы і крычаў, калі пачуў, што Езус Хрыстос ідзе, бо даведаўся, хто такі. «Езусе Хрыстусе, улітуйся нада мною, змілуйся нада мною». А тыя, што праходзілі, казалі: «А замоўкні, замоўкні». А ён яшчэ мацней крычаў. Езус Хрыстос падышоў, яго аздаравіў. Гэты чалавек сёння нічога не крычыць. Чаму ён не крычыць? Ён ужо, можа, і прамаліўся ўсё жыццё. Не знаю, сколько ён гадоў тады меў, але напісана, што ад свайго жыцця ён нічога не бачыць. Свой ад нараджэння. Пэўне, ўжо не мее якоїсь надзеі. Не меў надзеі. Можа, перапробаваў усе сродкі, якія былі, і нічога не дапамагло. А той меў надзею, бо той ужо калісьці бачыў і ведаў, як свет выглядзіць. А гэты не бачыў, а як не бачыў, то можа больш бачыць. Недадарэмна гэтае слово апошняе ў сённяшняй Евангеліі, што пака вы бачыце, то грэшныя. Каб вы нічога не бачылі, таму вы не навучыліся дрэнна чыніць. Мы бы поступали толькі добра, ну так то ёсць, бо як ты навучыўся дрэнных спраў. Як чалавек створаны добром, czyli гэтае добро ў нас прысутнічае. Это мы зла ідзем пра жыццё і учимся. А добро-то у нас есть, мы только его здесь там закопываем, закапываем, улаживаем, каб оно нам не перашкаджала часамі быць светом в этом свеце добрым, але для сябе. Не для других человек, для других. Мы так учимся. Этой хитрости трошкі такой фарисейской, яўрэйскай, як некаторыя сказалі. Так, некаторыя гавораць, ты адзін яўрэй, такі спосаб праяўляецца потом. Добра, але вяртаемся да гэтага чалавека. Што тут яшчэ вельмі цікавае адбываецца? Адбываецца справа, што гэты чалавек сядзіць, нікога не чапае. Езус Хрыстос тыдзень таму назад прыйшоў да самаранкі, каб з ёй паразмаўляць. І таксама ў гэтым тыдні Езус Хрыстос сам прыходзіць. Сам прыходзіць да гэтага чалавека, сляпога, які не бачыць, каб з ім распачаць дыялог, не, каб яго аздаравіць. Толькі і выключна. Толькі і выключна. Распачнем. Ёсць апосталы, якія ідуць і пытаюцца у Езуса: «Рабі, гэты чалавек сляпы, за чыіх грахоў? Ці бацькі, ці ён сам зграшыў?» Якое было разуменне? Было разуменне, што чалавек ва ўлоне мацеры мог зграшыць. Не толькі што прыйшоў на свет і начинает познать это зло. Там было такое разуменне, таму такое пытанне задаецца. А чым быў грэх? Грэх быў хваробай, так разумелі. Не ва ўсей частцы тых мясцін, дзе быў Езус Хрыстос, але ў некаторых такое разуменне было. Як хтосьці хварэе, то хтосьці грашыць. А хтосьці грашыць. І прадстаўце сабе цяпер гэтага чалавека. Усе, хто праходзяць, усе так на яго глядзяць, як на большага грэшніка, на найбольшага грэшніка. А ён душы невінны чалавек, душы невінны. Але все яго так тыкаюць пальцамі. І, можа, таму ён жа не маўчыць. Сядзіць пры гэтай дарозе, нічога не гаворыць, только жабруе. Нават не шукае здароўя, бо яно яму ж не патрэбнае. Бо навошта, калі я грэшнік, то што мне дапаможа, які спосаб мяне выцяне, адцяне ад гэтага зла, а накіруе на Пана Бога. І мы маем сёння у нашым жыцці. Гэты чалавек, ён сядзіць, але Езус Хрыстос прыходзіць і гаворыць: «Не, бо гэта справа дадзена Панам Богам, каб з гэтага выйшла якоесьці добро». Якоесьці добро. І распачынае Езус Хрыстос рабіць справу, якая, хто тебе сказаў, ну як, плюнуў на землю. Ж не просто так, яшчэ зацянуўся і плюнуў на землю. І з гэтага зрабіў балота. Гразь, балота зрабіў. І гэтую гразь налажыў, ну, як часамі хтосьці плюне, там уже, ну, абыходзім 80 разоў. У нас, можа, такая культура на Беларусі трошкі меншая, бо кожны ідзе, дзе плюне, але калі пойдзеш у Европу, ніхто не плюне на землю. Так просто. Да, вот культура другая, трошкі такая больше культура. І сапраўды, гэта разуменне плюнуць на землю для гэтага чалавека, это было хтосьці штосьці зневажае. Гэтым і ёсць. Але гэтым ёсць таксама пакора, які спосаб Езус Хрыстус. Чаму ён у такі спосаб лечыць гэтага чалавека? Чаму ён робіць гэтае балота, гэтую гразь і накладвае на вочы сляпога, калі ён ужо сляпы? А можа, таму, што ён дзесь там трошкі контурам вока штосьці, можа, бачыў, і Езус Хрыстус хацеў, каб ён зусім аслеп. Чым? Вось аслепнуць — гэта аслепнуць на грэх. Такі гэта спосаб. Аслепнуць на грэх. Аслепнуць на тое, што мяне аддаляе ад Пана Бога, што мяне адрывае ад сапраўднай любові, што мяне адцягвае ад майго паклікання. Аслепнуць. Адзін святар калісьці распавядаў, што да яго прыходзілі такія светскія людзі і спавядаліся. І таксама былі сляпыя. І прыйшоў адзін такі сляпы, там з ім размаўляе, размова такая так доўга трывала, што я, а поскольку ён не бачыць, сеў, пацягнуўся, потом яшчэ за якісьці момант пацягнуўся, потом і зноў пацягнуўся, а за пятым разам гэты чалавек: «Ксёндз, але так контурам вока трошкі бачу», потом прысядзеў так, яшчэ больше прыбачыш. Бо хтось бачыць, ну, хто не бачыць зусім, мы сляпы, ўжо ўсё, зразумела. Можа, і гэты чалавек таксама, можа, трошкі контурам вока бачыў, таму гэта гразь наказа, каб ён татальна нічога не бачыў. Это першае. А другая рэч, это тое, пра што я ўжо сказаў. Это пакора гэтага чалавека. Бо толькі пакорны чалавек можа убачыць, што это бачанне, это будзе бачанне душы, святла Божага, не сучаснага свету. Бо мы на сучасны свет можам глядзець і можам пра яго распавядаць другім. Але мы тут маем звярнуць увагу на тое, што гэты чалавек, памазаны гразю на вачах, ішоў яшчэ да купаля села. Не было, што тут такого отсюда до дверей трэба было дайсці. Не. Тры чацвёртыя горада трэба было. Представьте, Минска три четвертая. Вас там помазали, и туда трэба было аж амаль пад МКАД. С другой стороны пройти. Три четвертые з гразю на вачах. Хтось тебе сказал, и так все смеялись. Может, він ішов, він не бачив, спрашивал: «Куда на Сина?» Просто, а просто ты куда ж не бачиш нічого? Выбирай себе иди. Да як ідзеш. Про такі спосаб. Гэта так адбываецца. Это так званы, гэта чалавек яшчэ смеялись, которые тыкали пальцем. О, это и есть человек, который приходит до Пана Бога, и он выходит из такой ситуации. Он праходзіць праз тры чацвёртыя свайго жыцця. Бо трэба штосьці змяніць. Трэба даць якісьці сэнс. Трэба быць прыкладам. І некаторыя скажуць: «Што ты так часта начаў хадзіць у касцёл, што ты так часта пачаў спавядацца, што ты так часта молішся, што ты так часта выступаеш да сакрамантаў?» І нас што пробуюць гэтыя людзі на некаторыя спосабы уже сцэну збаіць. Чаму? Бо ім мяшае чалавек, который змяняе сваё жыццё на лепшае, на супердобрае жыццё. Гэта ёсць такая заўжды у сферы людской, каб кагосьці сцянуць да свайго ўзроўня, каб хтосьці не быў для мяне сумлення, што я дрэнна паступаю. Няхай ён паступае, да як паступаюць. А ён навошта мне? Навошта? Каб мы маглі ў нашым жыцці ў якісьці спосаб гэта чыніць. Але маем далей. Адбыўся тут цуд вялікі у гэтай Евангеліі. Гэты чалавек, які быў сляпы ад нараджэння, Распачаў бачыць. Але цуд праяўляецца не ў гэтым, што ён распачаў бачыць. Остальные ослепли. Суседзі, як убачылі яго, это ён, не ён, не, ну падобна да яго, можа, не ён, не, там жабраваў, не жабраваў, ослепли. Фарысеі: не, гэта не ад Бога чалавек, бо такі чалавек ад Бога не павінен такі чалавек. Не ад Бога это, не ад Бога, не ад Бога ты такі справы не можаш. Не, ад Бога, не ад Бога. Тоже развалились, растянулись на две стороны. Пришли бацькі, ну, не сын наш, а не наш, ну, да, не нарадзіўся, не бачыш, а ну, теперь не знаем, у яго запытайце, мы не знаем, мы за яго казаць не будем. Знаете, ослепло сколько людей. Один атрымаў зрок. Один. Вот это так есть человек, который навяртаецца. Мы навернемся, мы изменим свое жыццё, а паглядзім, что остальные слепые. Они были слепые. Это, знаете, Иисус Христос тут така, подобно зрабіў, як, знаете, кто-нибудь пойдешь на поле где-нибудь и будешь камень какие-нибудь. И ты камень поднимешь, а там много разных червячков, и ты червячки камни начинают утекать в разные стороны. Чаму? Бо шмат святла атрымалі. Так шмат святла атрымалі, што яны ослепли, не знаюць, куда ісці. В гэтых сваіх канавках под этим камушком чуліся вельмі добра і прыемна. Нават там і злажылі яйка і розныя рэчы, якія там ім патрэбныя для жыцця. Але аднака, калі адрываеш гэта і ёсць тут така фарысейская гэта размова, якая была. В якийсь спосіб хацелі зразумець, але хацелі подловить Ісуса Христа. Ну, вядома, мы разумеем, чаму бацькі так адказалі. Разумеем, чаму бацькі адказалі этого чалавека, што мы не знаем. Потому что, калі ўжо ведалі пра гэта права, што нас сінагогі не аддалі, выкіля сінагогі, а то как сёння сказал, что кагосьці выкідаюць з касцёла. А, выкідаем, а з этого выкідаюць. Такі гэта спосаб. Ну, такі гэта можа, бывае спосаб. Але у нас тут така зусім другая справа. Другая справа, что часамі справы, которые дзесьці мы разумеем, яны нас в якийсь спосаб аддаляюць, замест того, каб прыбліжаць да Пана Бога. Просім за тым. Гляжу на часы, каб так вырабіцца так. Я мушу сегодня совсем. Просім за тым, браты і сёстры, каб мы, па-першае, маглі бачыць, адпаведна, каб не асуджалі другога чалавека па тым, як ён што робіць, бо апосталы нават самі пытаюць, а часамі у нашым жыцці прыйшла можа якаясьці хвароба альбо якаясьці справа, каб Ісус Христос, каб выявіліся справы Божыя, каб выявіліся справы Божыя, каб мы не наракалі на ўсё, што у нас дзесьці дрэнна нам паводзіцца. Па-другое, каб мы былі пакорнымі, падобнымі да гэтага чалавека, які прынимае гэтае балото на вочы. Са слюны тут противно. Не знаю, что вам противно. Кто-нибудь тут как плюнул. Все бы мы обурились, и я тоже был в том числе сказал: «Эй!» Але ну, так не бывает, бачыце. Але гэты чалавек прымае з пакорай і ідзе з пакорай, так як самарянка. Якая падабенства яе было? Яна баялася людзей, але сталі на так звану пабегла распавядаць пра Езуса Хрыста, што ён мяне знае. І што з'яўляецца прыкладам і прыгажосцю Езуса Хрыста? Што Езус Хрыстос таксама знае гэтага чалавека. Ён знае. Ну, представьте себе, как мы стали перед Иисусом Христом. Я, ты, альбо как я стал перед Иисусом Христом. И верю, что Он все про меня знает. Там ничего не скрыешь, ничего не закопаешь. Мы часамі турбуемся, як хто-нибудь паразмаўляў бы, напрыклад, я маю брата, там две сестры, кто из вас пошел, там, познакомился с моими братьями, сестрами, и начали бы размаўляць и подпытывать про мяне, что там такое в дзяцінстве было, якія там справы, якія там грахі разам рабілі и так далее, и так далее. Мы потом пришли: «О, все, мы так, мы як ксяндзе уже все больше и больше знаем». Мы бы одразу думали: а, уже об нас хтось знає щось. Цікава, што знае. Цікава, што, чи добре, чи дрэннае, як бы это подпытать. А может, лепей не пытать, лепей, может, не вытягивать, раз пачне говорить, это выйдет, что правда, а так и нехай додумается, что это неправда, чи неправда. А Иисус Христос знает. И Он все докладно знает. В таких это способ. Просто как и мы могли стать перед Иисусом Христом в сакраменте конфессионала, споведзі. Як вобац таго Бога Айца, які ўсё пра нас знае, каб мы не сароміліся прызнацца ў найгоршых справах, якія мы ў нашым жыцці. Папаўнілі Пану. Веру ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага Адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася, і Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. На Бога, які выводзіць нас з цемры граху і адорвае сваім святлом, узнесем з вераю ў супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб ён указваў людзям шлях да Бога, Стварыцеля і Пана ўсяго стварэння, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За спаведнікаў, каб яны з любоўю настаўлялі грэшнікаў і вялі іх да крыніцы ласкі і жыцця, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, якія знаходзяцца ў палоне дрэнных звычак, каб з дапамогай Божай ласкі яны атрымалі моц, патрэбную для адновы свайго жыцця, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Аб ласцы добрай споведзі для тых, хто удзельнічае ў велікапосных рэкалекцыях, Цябе просім. Выслухай нас, За Пане. нас, удзельнікаў гэтай эўхарыстычнай ахвяры, каб аднаўленне абяцанняў хросту ў Вялікую Суботу зрабіла нас хрысціянскае жыццё больш сталым і адказным, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Могутны Божа, Ты сам вылечваеш нашыя слабасці і паказваеш шлях да сапраўднага шчасця, учыні, просім, каб мы заўсёды былі верныя Табе праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. 224. Накланіся да маіх вачэй, і ўбачу, і ўбачу. Дакраніся маіх вуснаў і прамоўлю праслаўленне. Дакраніся майго сэрца і ачысці. Хай Твой Дух Святы напаўняе мяне. Дакраніся да маіх вачэй, і ўбачу, і ўбачу. Дакраніся маіх вуснаў і прамоўлю праслаўленне. Дакраніся майго сэрца і ачысці. Хай Твой Дух Святы напаўняе мяне. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Міласэрны Божа, мы з радасцю прыносім Табе дары на ахвяру, якая нас аздараўляе. Пакорна Цябе просім, дапамажы нам з глыбокай верай і належнай пашанай складаць яе за збаўленне ўсяго свету. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён святло, якое прыйшло на свет, каб кожны, хто верыць у Яго, не хадзіў у цемры, але меў святло жыцця. Праз сакрамэнт святога хроста Ён вызваляе нас з цемры граху, каб мы былі дзецьмі святла. Таму неба і зямля спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста, просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і ўзмёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны ва ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, Змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай, благаслаўлёным ксяндзом Браніславам Маркевічам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Божа, ствары ва мне, Божа, ствары ва мне чыстае сэрца і абнаві ва мне моц духа. Божа, ствары ва мне, Божа, ствары ва мне чыстае сэрца і абнаві ва мне моц духа. Змілуйся нада мною, Божа, вялікай міласці Тваёй, і ў паўнаце міласэрнасці Тваёй знішчы беззаконні мае. Абмый цалкам мяне ад правінаў маіх і ачысці мяне ад граху майго. Божа, ствары ва мне, Божа, ствары ва мне чыстае сэрца і абнаві ва мне моц духа. Божа, ствары ва мне, Божа, ствары ва мне чыстае сэрца і абнаві ва мне моц духа. Бо я ведаю беззаконні мае, і грэх мой заўжды перада мною. Табе, Табе аднаму я зграшыў і зло ўчыніў перад Тваімі вачыма. Божа, ствары ва мне, Божа, ствары ва мне чыстае сэрца і абнаві ва мне моц духа. Божа, ствары ва мне, Божа, ствары ва мне чыстае сэрца і абнаві ва мне моц духа. 338. На чэсць Пана заспяваю, Ён мяне насыціў дабром. На чэсць Пана заспяваю, насычае Ён мяне дабром. На чэсць Пана заспяваю, насычае Ён мяне дабром. На чэсць Пана заспяваю, Ён мяне насыціў дабром. На чэсць Пана заспяваю, насычае Ён мяне дабром. На чэсць Пана заспяваю, насычае Ён мяне дабром. Молімся. Божа, Ты асвятляеш кожнага чалавека, які на гэты свет прыходзіць. Асвятлі нашыя душы ззяннем Тваёй ласкі, каб думкі нашыя былі годнымі з Тваёй волі, каб мы шчырым сэрцам Цябе любілі. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Аб'явы 19 сакавіка ў чацвер урачыстасць святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны Марыі. Святыя імшы адбудуцца двойчы, у 15 гадзін і ў 19. У 8 з раніцы няма, у 15 і ў 19. У гэты дзень усе вернікі маюць абавязак удзельнічаць у святой імшы і ўстрымацца ад выканання неабавязковай працы. Кожны дзень трывае навенна да святога Юзафа. Таксама 19 сакавіка гэта дзень іменінаў арцыбіскупа Юзафа Стаеўскага, мітрапаліты Мінска-Магілёўскага. У нашай парафіі яшчэ можна запісвацца на адведзіны у закрыстыі. Кожную пятніцу Вялікага посту вельмі сардэчна запрашаем на святую імшу у 19 гадзін, а пасля набажэнства крыжовага шляху, якое правядуць суполкі нашай парафіі 20 сакавіка, у бліжэйшую пятніцу, суполка абароны жыцця і таксама суполка, якая моліцца за душы ў чысту церпячых. 27 моладзь, 3 красавіка мужчыны. У ноч з 21 на 22 сакавіка у Мінскай катэдральным касцельнай Свяцейшага імя Панны пройдзе чуванне моладзі на тэму «Я іду да Айца». Распачацце чування рэгістрацыяй удзельнікаў у 21:30. Затым святая імша ў 22:30, і больш падрабязная інфармацыя з'явіцца на старонцы Католік Бай. Таксама 27 сакавіка у нашай парафіі пасля крыжовага шляху з'явіцца рух «Факуляры», які распавядзе пра сябе, пра сваю дзялальнасць, і, можа, Пан Бог паблагаславіць нам і ў нашай парафіі паўстане такая суполка, дзе будзем разам сустракацца, дзяліцца рознымі справамі, а і праводзіць сумесны час. Звяртаемся з вялікай просьбай запісваць хворых таксама, каб яны помна і годна маглі перажыць велікодныя святы. Таксама просім вас не адкладваць споведзі на апошнюю хвіліну. Кожную нядзелю пасля святой імшы ў 10:30 спяваем песні жальбы. Сёння трэцяя нядзеля месяца. Інвестацыйныя складзеныя ахвяры прадназначаныя на будову, за якія шчыра дзякую. Як штогод, заахвочваю да чыннага ўдзелу ў прыгатаванні вербачкаў на вербную нядзелю. Усе ахвяры прадназначаныя на будову. Кожны дзень у нашай капліцы трывае адарацыя Пана Езуса у Найсвяцейшым Сакраманце. Таксама на дошцы аб'яваў, як на адной, так і на другой, з'явіўся Q-код нашых сторонак, нашых парталаў, ён там калісьці вісеў, цяпер яшчэ раз ён з'явіўся, калі хто хоча, можа сабе яго сфокусировать і паглядзець або нашу старонку Ютуба, на якой кожную нядзелю трансліруецца святая імша, або Інстаграм, ВКонтакте, або яшчэ Фейсбук. Дзякую за ахвяраванне на будову, за супольную, індывідуальную малітву, за спеў аправу літургічную, прыбіранне капліцы, катэхетычнай залы і тым, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, іменіны, юбілеі, хто чакае нарадзін дзяцей, за дабрадзеяў і ахвярадаўцаў, з тых, хто прымае нас па калядных адведзінах, аб новых дабрадзеях будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці і за нас, кожнага паасобку. Апецы Маці Божай, Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды, Панна хвалебная і благаслаўлёная. О Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Добра, што вы ёсць, што прыходзіце. Яшчэ нас там пожарники предупреждают, как мы у капліцы не палілі, вот только датчики гараць, как они не сработали добра. Я шучу, конечно, в пожарной безопасности, в нормах. Двери одни пожарные, а там, где вторые, огнетушители в боках. Калі што будзе, калі у кого сэрца будзе гарэць любові Божай, можна будзе тушыць. Але не знаю, што это можа. Прыміце Божае благаслаўленне, Пан з вамі. І з духам Хай Тваім. вас благаслаўляе Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Дай силу нам. Зачыніліся зоры, сумна свецяць нівы ў полі, сумна свецяць нівы ў полі. Помні з неба глас анёлаў, што мінуе час вясёлы, што мінуе час вясёлы. Крышацца са страху скалы, мёртвыя з магіл паўсталі, мёртвыя з магіл паўсталі. Хто жальбу сваю стрымае, цэлы свет не выканае, цэлы свет не выканае. Крыж Хрыстовы не канае, душы вострым болем раняць, душы вострым болем раняць, моцай ласкай сілай ранаў, знішчы злосць сэрц нашых Пане, знішчы злосць сэрц нашых, Пане. Вось грэх мой перад Табою, змый яго святой крывёю, змый яго святой крывёю. У бяздонні мукаў Пана я з правіц сваіх паўстану, я з правіц сваіх паўстану. З дапамогай Божай ласкі пачынаем разважаць над мукаю нашага Пана Езуса Хрыста, ахвяруем Яго Нябеснаму Ойцу на праслаўленне і хвалу Ягонай боскай велічы, пакорна дзякуючы за вялікую і надзвычайную любоў да чалавечества, за тое, што спаслаў свайго Сына, каб цярпеў за нас жахлівыя пакуты і прыняў смерць на крыжы. Гэтае разважанне ахвяруем таксама дзеля ўшанавання Найсвяцейшай Панны Марыі, Маці Балеснай Божага Сына, а таксама на ўшанаванне святога Юзафа і тых святых, якія вызначаліся асаблівым набажэнствам да Маці Хрыста. У першай частцы будзем разважаць аб тым, што Пан Езус выцерпеў у час ад малітвы ў садзе Аліўным ажно да несправядлівага абвінавачвання перад судом. Гэтыя знявагі Пана, які іх сам за нас цярпеў, будзем ахвяраваць, просячы за святы каталіцкі Касцёл, за святога Айца і за ўсе духавенства, а таксама за непрыяцеляў Хрыстовага крыжа і за ўсіх неверуючых, каб Пан Бог даў ім ласку навяртання. Жэневы носны, сэрца працінае, Езус мой любы, келіх свой прымае, лежыць у садзе, высока крывавы, Бог моцы хвалы, Пана святога, мучаньцы цалуе, войска цяжкія, ланцугі рыхтуе, без супраціву Езус іх прымае, нас выбаўляе, не штурхае люд свайго прарока, злосць і нянавісць не на кожным кроку, церпіць пакорна Бога Сын адзіны, чысты, нявінны, кроў запяклася, вусны пасінелі, рукі ад цяжкіх ланцугоў змярцвелі, білі заўзята, лічы Бога. Пане, Езу, прад Суддзёю нявінны, злоснымі кпінамі быў зневажаны, Езу, мілы Пане, Езу, пазнаёмы жаўнеры, вывелі ў путах цябе на світанні, Езу, мілы Пане, Езу, злой рукою патвары, быў моцна біты за праўды вызнанне, Езу, мілы Пане, Езу, прасіў жывых двух сведкаў, Пан бунтоўшчык быў ты названы, Езу, мілы Пане. Хвала пашана нашаму Пану за ўсе знявагі, за бичаванне, за ўсе цярпенні, за ўсе мучэнні, за наша збаўленне. Мая Маці, не стрымаю, смутак сэрца не сціскае, раніць сэрца востры меч, раніць сэрца востры меч. О, Марыя, што з табою, так прыгнечана бядою, бачу я цябе ў слязах, бачу я цябе ў слязах, што рыдаеш, ой, ліхая, мае сілы забірае, сэрца кроў мне заліла, сэрца кроў мне заліла. Маці чыстая, святая, бачу, што ты ледзь жывая, боль закрыў твой ясны твар, боль закрыў твой ясны твар. Сын мой любы, сын адзіны, змучаны крывёй заліты, цяжка ўжо яго пазнаць, цяжка ўжо яго пазнаць. Маці, ласкі і любові, буду плакаць я з табою, ой, кажуся і з табой, ой, кажуся і з табой. Які за нас цярпеў ад рана, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Які за нас цярпеў ад рана, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Які за нас цярпеў ад рана, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Навіна перад урачыстасцю святога Юзафа, дзень шосты. О хвалебны святы Юзафе, прыёмны бацька Пана нашага Езуса Хрыста і найчысцейшы абраннік беззаганнай Панны Марыі, вось я, нягодны Твой паслядоўнік, аддаюся Тваёй апецы і выбіраю Цябе маім асаблівым апекуном, дарадчыкам і заступнікам перад Богам. Выпрасі для мяне ласку добрага жыцця і шчаслівай смерці разам з ласкаю, аб якой сёння прашу асаблівым чынам у гэтай навенне, у інтэнцыі будаўніцтва святыні ў нашай парафіі і ўсіх спраў, з гэтым звязаных. Галава святой сям'і, ты разам з Найсвяцейшай Паннай Марыяй і Збаўцам з'яўляешся найбольш дасканалым узорам сямейнага жыцця і ўсіх бацькоўскіх цнотаў. Выпрасі для нашых сем'яў ласку, каб мы маглі углядацца ў Тваю назарэтанскую сям'ю і вучыцца сямейнаму жыццю ў супакоі і шчасці. Кірые элейсон. Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа. Змілуйся над намі. Прымі, Адкупіцель свету Божы. Змілуйся над намі. Духу Святы Божа. Змілуйся над намі. Святая Тройца, адзіны Божа. Змілуйся над намі. Святая Марыя. Маліся за нас. Святы Юзафе. Маліся за нас. Слаўны патомак Давіда. Маліся за нас. Святло патрыярхаў. Маліся за нас. Абраннік Багародзіцы. Маліся за нас. Прачысты апякуне Панны. Маліся за нас. Апякуне Сына Божага. Маліся за нас. Клапатлівы абаронца Хрыста. Маліся за нас. Галава Найсвяцейшай сям'і. Маліся за нас. Юзафе найсправядлівейшы. Маліся за нас. Юзафе найчысцейшы. Маліся за нас. Юзафе наймудрэйшы. Маліся за нас. Юзафе наймужнейшы. Маліся за нас. Юзафе найпакорнейшы. Маліся за нас. Юзафе найвернейшы. Маліся за нас. Люстра цярплівасці. Маліся за нас. Прыхільнік убоства. Маліся за нас. Узор працуючых. Маліся за нас. Аздоба сямейнага жыцця. Маліся за нас. Апякуне паннаў. Маліся за нас. Апора сем'яў. Маліся за нас. Суцяшэнне няшчасных. Маліся за нас. Надзея хворых. Маліся за нас. Апякуне паміраючых. Маліся за нас. Пострах злых духаў. Маліся за нас. Апякуне Касцёла Святога. Маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Змілуйся над намі. Устанавіў яго панам свайго дому і гаспадаром усіх сваіх уладанняў. Молімся, Божа, Ты ў сваім цудоўным провідзе ўчыніў святога Юзафа абраннікам Найсвяцейшай Маці Твайго Сына. Дай, просім, каб, ушаноўваючы яго як нашага апекуна на зямлі, мы былі годны яго заступніцтва ў небе праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Цябе, святы Юзафе, шукаем мы паратунку ў нашай нядолі. Звяртаючыся па дапамогу да Тваёй найсвяцейшай абранніцы Панны Марыі, з даверам таксама просім Тваёй апекі. Праз любоў, якая яднала Цябе з Найсвяцейшай Багародзіцай, і праз Тваю айцоўскую апеку, якою Ты атуляў Езуса ў дзяцінстве, пакорна просім, глянь ласкава на спадчыну, якую Езус Хрыстус здабыў крывёй сваёю, і сваім магутным заступніцтвам дапамажы нам у патрэбах нашых. Прадбачлівы апякуне сям'і Божай, апякуйся абраным патомствам Езуса Хрыста, адхілі ад нас, мілы Ойча, усялякія памылкі і спакусы. Магутны наш абаронца, прыйдзі да нас ласкава з нябеснаю дапамогаю у гэтым змаганні з сіламі цемры, і як некалі ў дзяцінстве выратаваў Езуса ад небяспекі, якая пагражала ягонаму жыццю, так цяпер барані святы Касцёл Божы ад варожых нападаў і ўсялякіх перашкодаў. Атуляй кожнага з нас нястомнаю апекаю, каб мы па Тваім прыкладзе і Тваёю дапамогаю падтрыманыя маглі жыць у святасці, памерці пабожна і атрымаць вечнае шчасце ў небе. Амэн. Ісус Сакраментом усхваляй нас широ все, Радість Цароє права, Божа новый заповед, что нам розум не умножить, свято веры. прынясе, Богу вечнаму Тройцы, праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад Іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраманце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Будзь заўсёды.